Нашу країну називають синявокой. Синими очима позирають у світ озери, синими стужками б'ються по нашій землі реки, блакитно-синими сердечками б'ються у землі криниченьки. В подземнях моєї малої родимої несе свої води Лоша. А між іншим, гэтай речки не було. На тым месцы, дзе яна цяпер выцякае, стаяў стары корч, а з-пад карча біла крыніца. Як мне надакучыў гэты стары корч. Колькі разоў я хацела прабрацца праз яго, і ніяк. Але, як кажуць, вада камень точыць, а тут трэба. Падалася ўсё ж такі і на поўную моц выбіўся з-пад зямлі. А якое хараство навокал. Кіну позірк направа, бачу дубовыя гаі. Кіну позірк налева і перад мною неабсяжныя палі. А птушкі пяюць як роснай раніцы. Міжволі хочацца несці гэты спеў па ўсёй зямліцы. А што, калі мне разліць па землях Беларусі шматлікімі ручаямі, а гэтыя ручаі пабегуць далей рэкамі і будуць наталяць сваімі водамі і палі, і лугі, і лясы. Так таму і быць. Як сказала крынічанька, так і сталася. Вода з яе расцяклася, а пасля выцягнулася ў маленькія ручайкі. Пабеглі тыя ручайкі па палях і лугах. Усё дужалі, набіраліся моцы, і нарадзіліся з іх рэчкі Нёман і Лоша. Нёман быў хлопец, а Лоша дзяўчына. Вельмі моцна кахаў Нёман Лошу. Дзякую маёй маці крыніцы, што падаравала мне жыццё. Гэта коліч быў я маленькім ручайком, а зараслойкі стаў магутны, паўнаводны, поўную на рыбу, магутны і прыгожы. Нёман! Нёман! Але хто мяне там кліча? Ці не любая моя Лоша? Так, гэта я, браце Нёман, твоя любая Лоша, прыйшла да цябе на спатканне. Рад тебе бачыць, любая Лоша. Як твоя справа? Усё ў мяне добра. Бягу па землях Беларусі, наталяю іх вадою. У маіх водах знайшлі сабе прытулак і карасі, і акуні, і шчупакі, і нават стронга. Во як нават стронга? Ага, настолькі чыстыя мае воды, што гэта рыбіна заплывае да мяне на нераст. А як пажывае вадзянік з-пад гірлястага млына, што наставечны? Усё яго добра, жыве і раней пад мастом. Дарэчы, любіць старэча папалохаць закаханых, якія прыходзяць на мост на спатканне. Нешта я стаміўся, Лоша. Бег, ляцеў, і сонце так пече, што ўсе мае сілы патраціў. І я прытамілася, а то сёння да сонца, то нас не пячэ, кашалеўшы. Так давай адпачнем, Лоша. З задавальненнем. Ляглі Лоша з Нёманом і паснулі. А назаўтра... Божечки, чуть не поспала, трэба хутчэй збірацца ў дарогу. Але мене будзіць не буду, хай яшчэ паспіць. Будзе патрэба, дагоніць. Лоша, Лоша, куды падзелася, любая? Няўжо збегла і мяне не пабудзіла. Падалася сваім злівістым руслам, а я кінуўся шукаць на свой пасцяж. Вось да гэтага часу шукае Нёман сваю Лошу. Яна цячэ сябе ціхенька, а ён ляціць наўпрасцяж.